Ой, привітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прабачце, не магу зараз з вами пагуляць. У мяне неадкладная справа. Добрый вечер, сябры. О, привітання. Рыся, цудоўна, што ты прыйшла. Рмал, я таксама рада бачыць цябе, сябар. Чым зоймемся? Ой, вырашайце самі, бо я заняты. Ого, што за навіна? Чым такім важным ты заняты, буслік? Выконваю план. Які такі план? Ці ты яго ўзяў? Сам придумаў. І што за ён? Бачыш кніжкі, Рыся? Вядома, бачу. Іх так многа, што складана не заўважыць. Дык вось гэта толькі частка кніжак, якія я збіраюся прачытаць. Буслік, ты такі малайчына. Чытаць вельмі карысны занятак. Толькі навошта ты прыцягнуў сюды ўсе кніжкі адначасова? Каб не бегаць туды-сюды за кожнай новай. Рмал, нічога не разумею. Ты збіраешся сядзець тут і чытаць да Новага году? З чаго гэта? Я прачытаю усе гэтыя кніжкі значна хутчэй. Няўжо? І як гэта ў цябе атрымаецца? Ты ж пакуль не вельмі хутка чытаеш. А я придумаў спосаб, як паскарацца. А ёечкі, Буслік, ты не ўтопы навучыўся свайму спосабу. Ён вырываў старонкі з кніжак, каб яны хутчэй чыталіся. Але яму так ад дзядулі ўляцела. Ой, што ты, Рыся? Я ведаю, як трэба абыходзіцца з кніжкамі і ніколі не вырву ні адной старонкі. Тады што за спосаб хуткага чытання ты прыдумаў? Рыся, ён геніяльны. Я буду чытаць одну старонку спачатку, потым некалькі ў сярэдзіне і яшчэ некалькі ў канцы. І кніжкі будуць чытацца хутка. Мау, Буслік, твой спосаб дрэнны. А вось і не. Бачыш, колькі кніжак я ўжо прачытаў. І гэта толькі за сённяшні вечар. Але ты гэтыя кніжкі не прачытаў, а праглынуў. Нічога я не глытаў, не выдумляй. Вось жа яны. Буслік, да гэта выраз такі. Глытаць кніжкі значыць чытаць іх вельмі хутка, не адрываючыся. Значыць, гэта не я прыдумаў такі спосаб. Не ты. Шкада, што я не ведаў пра яго раней. Але лепш позна, чым ніколі. Усё, Рыся, не перашкаджай мне, калі ласка. У мяне якраз сярэдзіна кніжкі. Рмал, што ж мне рабіць з малым? Як растлумачыць, што ён выбраў дрэнны спосаб чытання? Чешаір рада бачыць усіх, сябры. Добрый вечар. О, прывітанне, Коска. Добрый вечар. Рмал, Коска, як цудоўна, што ты з'явілася. Дапамажы, калі ласка. А што здарылася? У нас Буслік заняўся хуткачытаннем. Вырашыў чытаць кніжкі па некалькі старонак спачатку, у сярэдзіне і ў канцы, і ўсё. І навошта гэта нашаму малому? Усё. І гэта скончылася. А для таго, Коска, каб за лета прачытаць усе кніжкі, якія ёсць у нас. О, а магчыма яшчэ і колькі-небудзь бібліятэчных. Рмал, я сказала малому, што ён кніжкі не чытае, а глытае. Але я не разумею, што ў гэтым дрэннага. А я зараз табе пакажу, што... Так, дзе кніжкі, якія ты быццам бы ўжо прачытаў? Вось у гэтым стосі. Уяві, і гэта толькі за вечар. Цудоўны вынік. Ну, зараз мы праверым, які ён цудоўны. Так, Буслік. Оп, калі ты прачытаў гэтую кніжку, тады я задам табе некалькі пытанняў, добра? Ну, давай. Так, казка пачынаецца з таго, што дзяўчынка чырвоная шапачка кудысьці адправілася. Буслік, куды? Ой, гэта вельмі лёгкае пытанне. Яна пайшла да бабулі. Коска, Буслік пачатак кніжак чытае. Пытайся пра тое, што было далей. Не хвалюйся, Рыся, правільна, да бабулі. А што ў яе было з сабой? Не памятаю. Рмал, штосьці ядомае, тое, што пякуць. Напэўна, яна несла з сабой калабка. Яго ж пякуць, так? Каго? Ну, калабка.
а потім яны з дзяўчынкай сустрэлі шэрагавоўка. Вось як? І што было далей? Ну, воўк з'еў калабка. Сур'ёзна? Рмал, але яго з'ела ліска. Наша Янчка таму не любіць гэтую казку. Ой, сапраўды, ліска. А воўк тады каго з'еў? Ой, чакайце, ён жа наадварот добры. І дапамагаў Івану Царэвічу. Ой-ёечкі, Буслік, якая блытаніна ў цябе ў галаве атрымалася. І ўсё з-за твайго хуткачытання. Сапраўды, у мяне нават знаёмыя казкі зблыталіся ў нейкі клубок. А ўсё таму, Буслік, што важна чытаць не хутка, а ўдумліва і не глытаць кніжкі, а атрымліваць асалоду ад падрабязнасцей. Рмал, правильно. Трэба уяўляць, пра што чытаеш. Не проста гартаць старонкі, а быццам глядзець фільм ці мульцік. Так і карысней, і цікавей. Аёечкі, як жа мне зараз разблытацца? Пачаць усё спачатку. Выбраць кніжку, засяродзіцца і прачытаць яе. Цалкам, а не па некалькі старонак. І тады ўсе героі кніжак зоймуць свае месцы? Абавязкова. Ой, добра, тады я пачну чытаць усё спачатку. Буслік, ну толькі ўжо не сёння, бо твая галава павінна адпачываць. І для гэтага я прапаную паглядзець мульцік. Цалкам, а не кавалачкамі. Ой, дзякуй, што ўсё мне растлумачылі, дзяўчынкі. Тады давайце глядзець. А зараз, сябры, час мыць тварыкі, чысціць зубкі. І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмал. Глядзець цікавыя, казачныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.